Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта праграма «Тік-ток», у якой Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў даюць нырца ў стракаты свет беларускага тык-тока разам з вами з усімі. Пакажам вам, дзе ракі зімуюць. водзяцца. І гэта, дзе ракі вяснуюць. Гэта першае, ведаеце, такое відэо для так. нашага настрою, Ну, да? так, Для так, того, каб вот кажуць, што Беларусь гэта краіна крэветак, краіна розных там знакамітых беларускіх крэветак. А яшчэ кажуць, цэніце Мінск, сябры. No. No. Ну, реально. Што значыць, што рэчка Як бы, чыстая? канешне, гэта некія камяні быццам бы, да, але аўтар відэа сцвярджае, што сапраўдныя ракі. А можа, ведаеш, хтосьці цацачку кінуў такую? Это значыць, Алексей, што рака. з нашым ад'ездам прырода настолькі ачысцілася, што вот нават у Свіслачы, як добра. рассаднік Толькі можна парадвацца. бруду. Хаця, ведаеш, вот заўжды ж мы, гуляючы там на бярэжнай, да, бачылі цих рыбакоў, якія закидываюць вуды і спрабуюць нешта злавіць. І заўжды такі типавы, ты вообще, што адтуль можна выцягнуць. А вось, Паша, оказывается, яны наўрад ці гэтую рыбу потым на абед ядуць. Жыўнасць, Не проста нейкая гэта жыўнасць там ёсць. спосаб, ведаеш, Сацыялізацыі. правесці нейкі час. Злавіў Унутранай рыбу і такі, міграцыі ці привет, чагось іншага. рыба, як справы? А яна маўчыць. Вот такая вот сацыялізацыя. Пачынаем. Ну, ведаеш, ёсць людзі, якія вот ракаў заўважылі, а ёсць людзі, якія спрабуюць выцягнуць што-небудзь іншае са Свіслачы, да? І я табе скажу, людзі абсалютна невыпадковыя. У якім пляне? Наадварот, мне здаецца, яны у тік-току яны выпадковыя, але, ведаеш, даўно забытыя беларускія нейкія зоркі тэлевізіі, гэтак далей, і... Это палітык, гэта, здаецца, кандыдат у прэзідэнты нават у пэўнай... Я думаю, што гэта кіраўнік тэатру гумару Хрыстафор. Але бачыш, нават у яго ёсць вусы, што важна для беларускага палітыка і кандыдата у прэзідэнты. Я ў палітыку не мечу, а але, таму... конечно, от яго вусы не дазволілі яму скласці канкурэнцыю, ці там выйграць. І цяпер даводзіцца... Што рабіць? Хадзіць па берагу Свіслачы і што рабіць? Паглядзім, што ж, чым же займаецца цяпер Евген Крыжановскі. Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Евгений Крыжановский, заслуженный артист Республики Беларусь. Представился. Концерт состоится очень сильный при любой погоде. Очень сильный магнит. Это делается так. Магнит забрасывается в воду, в любой водоем. Это может быть речка, Видишь, это способ на ТикТоке, на Тиндере подкатить. Бачишь, у меня есть очень сильный магнит. Такой сильный магнит. И все, что может. Хотел бы его забросить. Это могут быть деньги. Это могут быть какие-то металлические интересные. Бачиш, он уже спробовал это зрабіць, у яго уже капает. Уже капает. Один мой знакомый недавно вытянул iPhone. Правда, довелося, конечно... Работает по сей день. Вчера вытянул, сегодня по сей день. Речі, я крыху не разумею, навошта вот iPhone выцягнуты са Свіслачы здаваць у ремонт. Про айфоны кажуць, што яны на глыбіні до 25 метраў яшчэ захоўваюць працаздольнасць сваю. Специалист-профессионал все это тянет Ну ладно, сам. зараз побачым спецыяліста-професіянала. Николай, ну показывайте. Давай, Миколай. Николай, да. Покажи нам свой iPhone, который ты вытянул. Вытягни со Свіслачы скарб. И тащит наш магнит. Николай тащит наш Смотрим, магнит. может быть и Крыжановскому что-нибудь повезет. Кстати, этот iPhone вытянул Николай. Что у нас там есть? Закономерность. Ничего. Как говорится, ху-ху. Не ху-ху. На жаль, Евген Крыжановский не пошансовал. Ну, слушайте, не будем далее глядеть. Я думаю, что уже можно спыниться. Это как бы ясно уже, чем скончится. Паспрабуй ты выцягни. А может, Николай просто выцягнул со Свіслачы. Один вядомы все уже украдено до нас. Спявак эстрады возіць таксоўку ў тык-току. Евген Крыжановскі тут па рэчках пабіраецца ходзіць. Побіла іх жыццё, конечно, побіла. Што рабіць?
Ведаеш, які самы папулярны жарт быў, ну, прынамсі, у маім бабле у Фейсбуку, Прямо порелиз. да, у Threads на 1 красавіка. Окей. І я вырашыў, ці там вырашыла вярнуцца ў Беларусь. Быў жарт. Ну, Брэст. Типа, як там ваши справы? Што, бачу. Што мне трэба ведаць? Бачу такое. Што там змянілася, да? Такі ўсе, як мы назвалі ў школе, матыжнікі. Ну. Але гэта, дзякаваць Богу, у асноўным былі жарты. А тут вот напэўна, не жарт. Сур'ёзны сюжет. Ну-ка, давайте. Мы возвращаемся в Беларусь. Ну что, пожили 4 месяца в Польше. 4 месяца, слухай, ну. Не надто яны цярпялівыя. Так, што ж яны везуць з Польши в Беларусь? Ну, давайте поглядим. Короче, везем. Личный ее заказ. Косметика не верю. А што здарылася? А што такое? Беларусь нема косметики. Я не вею. Нема. Беларуская косметика такая смачная. Ой, корыстная. Белита здоровье, натуральное все, да, белита-вита. Ну. Самая натуральная косметика — это господарчее мыло Комельского жирового комбината. Которые уже не раз возили вкусняшки Так, из Польши. ну, лишь без смаколиков. Ну. И решила привезти в Минск. Попробовать, Минск родственникам. Зараз будзе. Я ведаў. Ты ведаў, што? Это сливка в шоколаде. Конечно. Это зараз яшчэ будзе наспор. Ну, давай. Тушиное молоко. Тому что... Ты робишь выгляд, что ты не глядел это видео, заходя, так? Гляди, некие Не, шоколадки. вот шоколадку гляди. Некие шоколадки. О, ведаю такое, ну. Моему мужу нравится, мне не Але очень хіба нравится, таких очень шоколадок, много ладно, не орехов. верю. чё? Не знаю, я его не распробовала, но... Мне нравится очень много орехов в этом Конечно, шоколаде. Ты шоколадку для чего набываешь? Для шоколада? Орехи набудь для орехов. Ну, серьезно. Але А вось млечко, да. Ну, это бренд, конечно, да. что Не, вывезти з гэта Польши. сапраўды, гэта найлепшае. Вось менавіта такое, гэта найлепшае, это я рэкламую. Рекомендация. Рэкамендацыя ад мяне. Вось іншыя розныя там не, фігня. Вось менавіта гэта самае смачнае. Не пожалеете, очень вкусные конфеты. Не пошкодуете. И что-то я еще хотела Карацей, сказать. ну што, стандартны нейкі набор харчовы эмігрантаў. набор. Зараз кава яшчэ, напэўна, будзе. Ой, кава, Далмайер. Далмайер, это ж дешманская кава с бедры. Сама Ну, дешманская, уже это возьми іншая ты. МК, видиш. Уже возьми ты нормальное, что привезти из Польши. Ну, что? Лавацу Россо. Я не ведаю, что Далмайер так само в Беларуси уже заборонено. Там уже... Не, ну заўсёды возили, ведаешь, по старой памяти. Як возили 10 гадоў тому, 15, так. Всем пока, всем спасибо, кто меня смотрел. Ну, карацей. Кстати, Ой. по поводу возвращения в Беларусь, это я так пошутила. Паша, это так само. Шведский жарт. Ну что? Ну, Тут у меня, карацей. конечно, раз сердце камень прям упал. Куды? Ось. У раку до Крыжановского? Там, з почак, давай, з нырак камень упал, аж як пачуў гэта. Слухай, але жарт жартам, але вось везуць людзі, яна яшчэ не ведае, відаць, што ў Беларусі забаранілі піва з несяброўскіх краін. Ну, піва не вязе. Можа, ведаю. Бельгійскага якога-небудзь прыхапіць для сяброў, што ўжо не набудзеш там. Ці нямецкага паўлянера якога-небудзь таксама. Карацей, ведаеш, з Беларусі ў Польшчу людзі, калі едуць, вязуць там розныя цукеркі, камунарка, Спартак. Зефір. Зефір, так. Шоколад прэзідэнт. З Польшчы вязуць розныя там цукеркі і гэтак далей. Карацей, кругазварот цукерак у прыродзе. Ну, спадзяюся, што ўсё з гэтай жанчыны будзе добра, што даедзе да Беларусі, і што ё за гэтыя тиктокі за гэтыя цукеркі і за нівею. Да, дзе-небудзь не павінціць па дарозе. Не, ну сэнс-то такіх закупаў можа быць у тым, што ў Беларусі просто ўсё даражэй. Або ў Беларусі такога няма. Ну, нема, это ясно, невей вот нема, да? А вот дорожей. Ну, шоколадки вот эти с орехами. Да, где больше орехов, чем хотя бачу я днями хвалю народного гнева на конт вот этой Аленки классичной, да? А, что теперь что стало, по-перше, не 185 граммов, и, кажуть, смак так само, кажуть, уже не той. Уже не той. Вось. А які быў той? Я уже не памятаю, які там быў той. Она, здаецца, нейкая пыльная была заўжды такая. Вось. Але, ну, могуць быць розныя спрэчкі, якія зараз разаб'е просто в хлам герой нашага наступнага ролика.
Ну что я буду Карацей, пераказваць, давайте, ну, глядзець. Што у Давайте беларускай глядзець. краме можна набыць за 10 рублёў? Ну, давайте поглядим. Сейчас я покажу, что на 10 белорусских Папа Якуб. рублей можно приобрести в магазине Копеечку. Ну, можно там як экран. мінімум 1000 лаваш копеечек. по-деревенски, Лаваш, яйцо, яйки, ну, нормально. гречку, Так, 99. птицу, Так, мне Чипсы. здаецца, што ўжо Так. будзе перабор. колбаса, Колбаса 7 рублёў, і Сиськи. петуха 7 рублёў каштавала. сыр, Ну, это за килограмм уже, он же не берет килограмм. Я пачаў уже Сметана. адчуваць. Не, алей? Але- Стоп, стоп. Я пачынаю уже адчуваць нейкі падвох. Ну, ты думаешь, перший красовика? майонез, Лезе у трусы рука. мясо, И мясо, ну вот это вот доклад. Не, 37 ну, рублёў. не взял. минерал, Минералочка, ну. А, он не взял, думаешь, Не, покинул? я Он думаю, чисто что нам так. показывает. пакет Может, это по майонеза. сумку? Вся покупка Так, обошлась 74 рубля. А на 10 рублей вы не купите ни Выключай! Это было не просто смело, это было как смело. Это было, сапраўды, смело. Мне здаецца, это что, это критика социальной О. державы? Это что, 10 рублёў Может, это атрымліваецца неудалый перший ўжо красовицкий шар? взять и Так а что такое 10 рублей? потерьтесь? Ну, пробачьте, 10 рублей, 3 доллара. 3 доллара. 3 евро. Ну, где ты что купишь на 3 евро? Ну, У якім атрымліваецца, годзе? атрымліваецца, У што якой ўжо краіне? як бы і нічога не Ну. купіш. Ну, нічого. Нідзе не купиш нічого за 3 скажу, евро. 10 гадоў это былі 4 даляр. Калі што. Я памятаю. 4 доллара. Да-да-да, я памятаю яшчэ гэты момант. Вось. Але ведаеш, мне здаецца, это все ж таки жарт на дзень божага коня. Але сапраўды там ён накупіў на 75 шмат, рублёў. на больш. Ну. Не, ну я думаю, что на 10 рублёў таксама можна што-нибудь набыць, сябры, якія ў Беларусі. Не Што пішыце можна нам, не набыць пішыце нам у На 10 каментары. рублёў. Не пішыце нам у каментары, што можна набыць на 10 рублёў, просто падумайце пра гэта. Можа быць, нешта радаснае прыйдзе вам у галаву. Ну а калі што, то не сумуйце, калі ласка. Напэўна, не сумуюць героі нашага наступнага сюжэту. Ну, Ім дакладна- не да суму. Дакладна ведаеш, што можна набыць на 10 рублёў, мне Ну. здаецца, 2 білета на дыскатэку. Я б нават сказаў 3. Можна нават 3, да? Мгм. У вёсцы, Аграгарадку. аграгарадку, як ўжо модна гадоў 20 казаць, да? Гайна. І вось сталічны тусоўшчык, нейкі блогер, нават 2, таму што за ім увесь час нехта камеру цягае. Мгм. Вось яны сабраліся ў гэтую гайну, недзе, я так разумею, Пад Менскам, так. да? На дыскатэку. Ну што ж там Давайте адбываецца? паглядзім, як там адбываюцца Ух. вясковыя И дыскатэкі. собираюсь на сельскую дискотеку в агрогородок Гайна. Такі вайб 90-х адразу Это да, это адчуваеш. что, это комбинация? Ён яшчэ не даехаў. За мной Ну-ка. Или едет диск, Дом конечно, культуры, да? людей снаружи очень много, поэтому движ точно будет жесткий. Жорсткі движ ты не заспеў. Будуць разбаўляць гарэлку сокам ці што? Гарэлку гарэлкай будуць разбаўляць. Здорово, Генка. О. Генка. Ян зовут. Передаю привет Людке. Людка. Ну, Ты меня ну что бросила. ты? Ну, там что матом ругаешься. За последних 10 лет дискотека Последние происходит. 10 Я лет. хочу это донести. А первый раз Наша за последние 10 Гайна годов, не? процветала. Не, апошні дзень. Мне здаецца, що раскрутилась только недавно. Республиканская Ну. районная тусовочка. Республиканская районная максимально тусовочка. приятная. Имя- Хочу сказать, имя чтобы Ленина, все да. Марата молодые Козея. люди, и девушки, и парни все собирались в вот таких чуть-чуть Имя маленьких Алексея районах, Талая. вот этих все. Это будет самое И деда прекрасное. Талаша. Не нужно это в Минске, не надо, не собирайтесь. Там, где куча людей, не надо. Ну, Приезжайте треба, сюда, кажуть, и глядзі вам всему всё Мінску. понравится. Я згодна абсолютно. Не трэба збірацца. Вот мы... Гэта чужавата. Вот мы не едем у этот Минск. Але слухай, рэпертуар такі, ведаеш, як бы ён застаўся дзесьці там, закансерваваўся ў 90-х. Вот такое классное мероприятие, я прям отдохнул душой. Поэтому приезжайте в Гайну, отдыхайте, веселитесь и наслаждайтесь хорошей музыкой. Слухай, ну жарты жартамі, да, а вось гэтая Беларусь, якая так і Хорошай музыкай, засталася... прабачце, я магу насалоджвацца на канцэрце Шопена, блин. Ну ты пад Шопена не патанчыш так у вёсцы Гайна. Ты пад Шопена що, мінуэт будзеш танчыць? Не, ну Полонез, мінуэт, мазурку? польку, мазурак. Польку? Мазурак. Полька, ведаеш, Есть. які танец чэшскі? Я ведаю, Ну. я танчу. Ну. Карацей, вот ёсць, закансервавалася вось у 90-е гэтая Беларусь, да, і ўжо, глядзі, новае пакаленне Ну. людзей, А ўсё гэтыя яшчэ... песні напісаныя яшчэ да іх нараджэння, Ну. за там... Яшчэ іх нейкі час, бацькі да? танчылі пад Да, гэтыя бацькі песні, танчылі, знаёміліся. вот типа нас с тобой.
Ну ладно. Вось. А яны таксама едуць і ім вставляюць. Но это мясцовы каларыт. Вот я думаю, амерыканскі турыст які-небудзь зачапіў бы вот это вот. Не, ну слухай, і у яго просто... Слухай, ты кажаш амерыканскі турыст. Я мяркую, што тусоўшчыкі з Зыбіцкай якой-небудзь, напрыклад, самыя модныя, паехалі б у гэтую гайну дзеля вось такого сафары, дзеля гэтай экзотыкі, бо это сапраўды такая подых з 30-гадовай даўніны. Ну, чаму не? Подых навальніцы. Завей снежань. І перагару. Ну, не гайная адзіна, ёсць турыстам яшчэ куды паехаць у Беларусі, і вось наступнае відэа. Вось такія відэа, ведаеце, калі паказваюць найлепшыя, найпрыгажэйшыя мясціны, найпапулярнейшыя. Вось наступнае відэа якраз прысвечанае гэтаму, давайте паглядзім. Don't feel real. Оу, гэта было крыху больно. Оу. Правда реклама? Это не зусім. Нешта пошло не так. Сёння у нас программа з незвычайным вайбом, нестандартнымі зигзагамі, твістамі, канцоўкамі. Ну, ведаеш, вось хейтары скажуць, да такія відэа можна зняць у кожным горадзе свету, насамрэч. Можа быць і так. А можа быць і не так. До нас спрабуюць. Тут я адчуў таксама, ведаеш, вайбы вот 90-х, калі маладыя сем'і уязджалі в новыя дамы і адусюль, да, новы дом, все уже нешта, все подвесілі, все зрабілі, і все роўна застаецца адзін сусед, які працягвае. І ў яго там, здавалася, мэблевая фабрика недзе працуе на 7-м паверсе. А можа там просто здымалі кліп Satisfaction? Push me. Але давай вернемся у нашу родную Беларусь, такую розную. У ёй ёсць Мірскі замак, а ёсць двор з еўрооптам. Ну, паўсюль такое ёсць. Это все? Так самая экзотика для турыста, разумееш? Хочаце незабыўных эмоцыяў, калі ласка, прыязджайце у спальныя раёны беларускіх гарадоў. Ну, вось у адным з мінулых відэа там прагучала, што типа не трэба ехаць всім у Мінск, да, што вы едзеце да нас у гайну на дыскатэку. Так а хто ж едзе ў Мінск? Які, дарэчы, абсалютна гумовы, мне здаецца. Вось гэтыя 25-павярховікі, якіх апошнім часам з'явілася. Ну, ёсць, будуюць жытло. У нас была 18-павярховая каменная горка бясконца, там з'явілася, да? Мінск свет. Мінск мир, як правильно свет, сказать? Я думаю, Мінск свет. Таму што все ж таки это не про мир, як про заканчэнне войны. Дружба жуйка. Свет. Про свет. Да? Так кто ж? Мінск World. Ну, як World, то свет. В Мінск свете живе. Давайте поглядим. Регионы. Двойка это Витебская, да? Это Минская область, Беростейская, Витебская. Минская. Ты с Минской области нормально. Городенская, да. Витебская и Беростейская. Ніводнай машины Семеркой. На Минской регистрации. Вось на что намекае нам гэта. Ну, не поспели еще перерегистрировать. Не поспели. Ну, понаехали, карацей. В это Мінск. Я так і шчыра думаў, што там не мінчане і ўвогуле не беларусы набылі большую частку кватэру, а всякія розныя, да, расейцы. А можа гэта прыехалі нейкая там тусоўка іх чыста такая інвестыцыя. А таксама я чуў, што яны любяць атрымаць у Беларусі від на жыхарства, зарэгістраваць машыну на беларускія нумары і далей рассекаць па сваёй Расіі на беларускіх номерах, не атрымліваючы штрафу. Якія хітрыя. Што на беларускія нумары не прыходзіць. Якія хітрыя яны. Вот такія хітрыя, да? Можа быць, гэта якраз выпадак. Не, я лічу, што гэта сапраўды Беларусь. Эстейт на 18-м паверсе Мінск мира. Дзесьці я бачу такую думку, што вось зарабіў ты, напрыклад, дзе-небудзь у Берасці, на Палесе ці на Гарадзеншчыны грошы. Ну, трэба купіць нерухомасць. І дзе ты будзеш купляць нерухомасць? У Ганцавічах ці ў Пінску? Ніхрена. Купляюць у Мінску, таму што гэта, інвестыцыя. Таму што як гэта расіянин, да не ў сталіцы.
Причем тут А, россияне? ты уже не про россиян. Я про беларусаў з рэгіёнаў. Ну вось і купляюць, і нічого страшного. Так можа быць лепш такія вось беларусы з рэгіёнаў, чым расіяне? Подумайте над гэтым. Думаю, что я покину без комментариев твою заувагу. Ну, але вось наступны тиктокер. Блогер. Мне здаецца, нейкай... З нікам военком. Ну ясно. Тут адразу все мне стало ясно. Наступны тиктокер нас спрабуе упэўніць, что россияне это ж наши братушки наши. Старшие браты. Да, вось гэты. Две сестры, Беларусь и Россия. И это уже не про першего красавіка, мне про другого. Про другого красавіка, калі адзначаецца дзень гэтай віртуальнай державы. Союзной державы. Ну, бачиш союзную державу, и я не бачу. А она и ёсць. У Менску на центральной площади сцягі, ўсё прыгожана. Сцягі союзной державы? Ну, не, ну, в sensie, одна клумбочка з чырвона-зялёнымі, другая там з гэтымі, а у Москве такое ёсць? Аздоба такая. Вот тут-то и некая собака. Собака зарыты. Вот так вот трэба сказать. Ну, а ў чым же давайте военкома послухаем. Чым же нас хоча упэўніць военком? Началось. Россияне массово хотят переехать в Беларусь, а белорусы категорически против этого и не хотят никоим образом в стране Сергей Жигунов. Россиян. Именно такая Гардемарин разгоняется в Да, интернет-пространстве. это Гардемарин. Ну, это который российский актер, не? Да не, объединение народов Беларуси и России, которые подобное. Отрымліваецца. И, конечно же, это злопыхатели просто не хотят видеть это полова Фейсбука, полова Threads. Это чушь. Действительно, ну ты-то, конечно, не чушь. Очень многие исторические события. Битва под Воршей, например. Да, например, Иван Сусанин завел неких поляков. Очень много. Какие были белорусами. Конечно. Из нашей страны. Ну, то есть литвинами, давайте так. Могилевское повстание, например. Рады встречать любых гостей, любых национальностей из любой буквально страны. И белорусы всегда доброжелательно относятся толерантные, к любым национальностям, к любым народам, несмотря даже на враждебные действия правительств этих стран. На что намекает? Правительство. Что нечто в 2022 году отбылось? Правительство России неяк настроило россиян, не белорусов, супраць россиян своими идеями. Фильмы. Это на это я намекаю? Я не разумею. Не ведаю. А ведаешь, там яшчэ все кажуць, хотите, как... Калі в 2020 годзе перамаглі кто? Бунтаўшчыкі? Бунтаўшчыкі. Мяцежнікі. Ну. Было по Беларусі... Смутьяны. Як ва Ўкраіне, кажу. Я кажу, так это вы что маеце на увазе? Что Россия напала б на нас? Ну. І адразу знікаюць чамусьці. Вот ты, конечно, маеш аргументы на гэты конт. Ось, карацей, нават военком пачаў нешта падазрываць, бачиш, што неяк не так, вырашыў зрабіць вербальную интервенцию. На самом деле все это чушь. На самом деле мы, белорусы, любим россиян. Вось, заўважу, што полно. Літаральна вось учора чытаў скаргу дзяўчыны нейкай з гандлю, да, да якой расіяне прынеслі вярнуць нейкую прадукцыю, якую набылі, і кажуць, адслюняв нам расійскіх рублёў, нафіга нам гэтыя беларускія? Яна кажа, прабачце, у нас валютна-абменныя аперацыі, у нас у Беларусі адслюняв, ну... Давно такое слово только в банку, а я начитанный просто человек, разумеешь? Ты читаешь? Вокабуляр. Робинзона Круза? Тезаурус у меня великий. Ты еще мой тезаурус не бачу. Покажу после. Не-не-не, дякую. Стримаешь. Ну, короче, и, кажа, обклали ее там матюками, пообязали скарги написать. Все махчимые, да. Нагляды, вось, і у выніку сышлі. Карцей няма дыму без вагня. Ведаеш, я лічу, што все ж таки гэта зноў-такі абагульванне. Усе гэта беларусы, расіяне ёсць, паўсюль хорошыя людзі ёсць, паўсюль кепскія людзі. І гэта абсалютна не звязана з іх нацыянальнасцю. Ну, але пагадзіся, што пра цэлыя нацыянальнасці у прынцыпе робяць высновы па дзеяннях канкрэтных людзей. Ну,
даволі часта, да? шаблёны і штампы. Па тых, якія вот на відавоку, да, ці па тых, якія трапляюць у меды. Ну, ось давайте паглядзім наступнае відэа, якое мы знайшлі на абсягах тыктоку і падумаем, так якія ж высновы, пра якія нацыянальнасці. Мы з гэтага відэа снятага ў Санкт-Петербургу. Добра. Можем зрабіць. Стоит ли жениться на девушке, которая не может окучить 7 соток картошки? Я белоруска, для меня это Я белорусская, я могу окучить 7 соток бульбы. Ну ты можешь, да? А ты туристка, получается? Туристка? Нет, я уже коренной житель. О, я коренной житель Санкт-Петербурга. Ну вось, яна ўжо... Это як вось гэта, ведаеш, карэнныя менчукі з машинамі, з двойкамі, з чацвёркамі. Ну вот, бач, все рухаюцца па жыцці і, на жаль, для шмат каго у Беларусі траекторыя это з Ганцевіча ў Мінск, да, і вот это поспех. А вот тыя, хто там з якого-нибудь вялікага горада ці, уласна, з Мінска. З Віцебска, напрыклад. З Віцебска, ну, да. там блізка. Для іх траекторія это вот стаць карэнной жыхаркай Санкт-Петербурга. Ну, так за ўсё? Конечно, хочу расчараваць. Ніхто не будзе там лічыць гэтую дзяўчыну, канешне, карэнной жыхаркай. Ну, ведаеш, яна себе так лічыць. Заўжды будзе яна себе так лічыць. Чужая сярод там чужых, у прынцыпе. І тут ты чужы, і там ты чужы. І тут чужы, і там чужы. Але, вось гэта ха-ха, бульба беларуска, ха-ха. Ну, я просто, у меня іспанскі сорам. Господи, да... Не, ну так паводле гэтай логікі, калі ты не можаш акучыць бульбу, то ты не беларус. Вось ты можаш акучыць бульбу? Ну, думаю, да. Ты ведаеш, як гэта рабіць? Я не ведаю, так, ну, это ж, ну... прапалоць? Ну, не, это... Я не ведаю, я абсолютно... Паводле гэтай логікі я не беларус. Я ведаеш, упэўнены, што я магу зрабіць з бульбай все, што заўгодна, просто я не ведаю, які канкрэтны працэс называецца яе акучванне. Ну, значыць, не ведаеш, напрыклад, на бягучы момант. Але магу, але рукі памятаюць. Окей. Слухайте, ну калі мы тут зразумелі, што сельскагаспадарчай тэматыка у нас неяк дрэнна, то давайте трымацца бліжэй да... Экспертаў паклічым зараз у нашу студыю, наступная эксперта. Да каранёў, і, ну, направду, мяне такія відэа, канешне, вельмі радуюць. Так, таму што пазітыў і... Вельмі добры, такі адкрыты, сапраўдны. Мы беларусы, вот это мы. Привет, тиктокеры. В особенности мои колхозники. О, спрашивали меня за вчерашний видос. Рубашка в клеточку. Смотрите, зачетная рубашечка. О, не, я сам купил. Колхоз не дал. Сказали, заробишь, купишь. Заробишь, купишь. Что смешного, спрашиваете? Ну так а что теперь? Заробишь, купишь. Где наша не пропадала. О, видите, какая красота. Второй день посевной кампании. Контроль расхода топлива. Вот, бочку мы понаставили. Линеек, панельки разобрал я у трактора. Это, разумею, для того, каб зафиксовать, сколько трактор вот такой солярки. Не заниматься всякой ерундой. Типа все было балдежно. Только я считаю, что это мало. Ну, что-то такое. Какой-то контроль. Надо еще GPS-трекеры. Где-нибудь, знаете, у жопы зашить, чтобы было нормально. Когда кодируют капсулы, засувают, ну, а нам еще и трекеры. Это критика улады, я лечу. Мало ли, друзья, я научу его ехать самим. Прикиньте, я лежу, пиво холодное потягиваю, а трактор газуя. А я-то не на рабочем месте. Это же тоже недогляд. Вот так. На автопилоте. Так что про трекеры надо нам всем подумать, и что, пускай были бы. Вот так. Такие дела, друзья. Ну, так. Ну, трактор прирожен, конечно. Угарно. Всем удачи, всем пока. Паша, ну, мы яшчэ з вами не развітваемся. Гэта крытыка ўлады. Я лічу, што это крытыка ўлады. Не даюць людзям, бляха, зліць саляру. Да. Контроль тотальны на ўсіх участках вытворчага працэсу. Нема того, што раньше было. Раней можна было. Бачыш, тэхналогіі рухаюцца наперад, і такім чынам тэхналогіі тотальнага контролю таксама разам з імі. Але бач, ён у гэтым вот простым, здаецца, вот мужчыне вялікая мудрасць. Ён таксама разумее, што штучны інтэлект вот этой аўтапілоты все могуць заменить позбавить его працы, заменить. Будешь ляжать
піва холоднае пацягваць. І вот ён-то думае, што ён будзе лежаць піва холоднае, а давядзецца іншую працу шукаць, пакуль трактар сам без яго ўжо. Гэта тычыцца ўсіх, мне здаецца, прафесію, ну, большасці прынамсі. Нашай, можа быць. Можа быць. Сумна. Але ёсць, калі шчыра людзі, незамянімыя, да, якіх штучны інтэлект ніколі не заменіць. Таму што генераваць такі ўзровень вар'яцтва, на такім узроўні, это просто... Это трэба мець талент, абсалютна. Да, ніякі штучны інтэлект, ён не справіцца. Ну, і я думаю, што вы разумееце прыкладна, пра каго мы. Ну, каб я не ведаю. Я шчыра не ведаю. Я так просто паддаківаю. Я не маю нікога на ўвазе. Давайте паглядзім. Ты от меня услышь это. Война началась. Именно в этой ситуации вы должны действовать. А не то, что мирное время, военное время. В мирное я хочу, чтобы вы умели воевать. Потому что наши белорусские армии... А что, не умеют? Говорят, не умеют? Почекайте, кажут, что умеют же. Это ж армия! Это одна из ведущих в мире. Так я хочу, чтобы мы этому соответствовали. И самое главное, чтобы вы в первый день войны не сложили голову. Не, ну, коли у белорусской армии головнокомандующий с такими погонами, то, я думаю, она будет найлепшей в свете. Одна из ведущих армий в мире. У Беларуси. Мы в первый день побачим, як падаюць або ён мае на ўвазе полк імя Кастуся Каліновскага. Там яны сапраўды навучаныя прафесіяналы, які маюць досвед баявых дзеянняў, таму можа быць пра гэта ідзе гаворка. Ну, увогуле, памятаю я некалькі гадоў таму шмат распавядалі пра адну з ведущих армій у свеце. Другую армію. Ну, ідзе яна гэтая другая. Що там же? На словах, слухай, там же дзе і першы, на словах ты, як кажуць, Лео Толстой, а на справе Дональд Трамп. Добра. Ну что тебе, галоўнакамандуючы не нравится? Ці там пагоны не падабаюцца? Я зверну увагу на пагоны. Конечно. Якое цікава гэта званне? Тут праблема ў тым, што галоўнакамандуючы спалучае ў сябе некалькі розных і часам дзіўных функцый, і вось тут ён раздае фрагментарная вайскоўцам, значыцца, каштоўныя ўказанні, а пасля яны бачаць... Хай навучыць іх, ён же умее аўтамат трымаць руку. Пасля яны бачаць вось такое. І я думаю, што нават у іх пачынаецца крыху, як гэта сказаць, когнітыўны диссонанс. Я і моя сям'я. Я еду по лёдзе, збегаю ад шпіца. И не могу оторваться уже от его. Шпиц уже догоняет, перекормленный. Шпицу гэтыя коньки не апранули, не надели ему. И он бы обогнал. Коли б ему коньки, так и он бы космос ездил бы туды-сюды. Ну, короче, вот Беларусь, конечно, теперешняя, это краіна контрастов. Минск мир, двары ў спальніку, галоўнакамандуючы, які распавядае пра... ёсць што паглядзець, самую крутую армію свету, а далей вот такой форме. У хоккейной, конечно. Хоккейной форме, нормально. Ну, а што тым часам? Апаненты, да, што тым часам робіць Светлана Ціхановская? Таксама урываецца ў TikTok. Ну, па-першае, да, таму што Лукашенко у нас сказал же, што ён мацёры тиктокер, все мне там пишите скарги, тегайте там, да? Пишуть. Вось, ну а што, чым адказвае дэмакратычны рух? Как хейтеры видят визит Тиханов. Ну, так, думаю, что повинно быть... Бачу, забавляется весь час, да? А што ж, насамрэч... Ходить, потиская руки, выступая. Вот, снова потиская руки, с важными людьми. Подписываешься. А вроде микрофон, ну. Так. Ну, короче... Ну, занятая справа. Занятая. Шмат сустракаецца, якими, видимо, ну, хорошо, у меня одно серьезными людьми. Так, а на коньках со шпицами она может? Ну. Ці не может? Не может, напевно. Атрымліваецца, кожнаму сваё. Сябры, ну на гэтым і скончым, уласна кажучы, да? Пачалі з ракаў у Свіслачы, скончылі махровай палітыкай. Ну, такое жыццё. Вось яно такое, як коўдра, сшытая з дзесяткаў, тузінаў
розных ласкуткоў. А я думаю, ты скажаш спачатку ты пад яе мёрзнеш пад ёй, а пасля наадварот, каб ногі не спрэлі. Пасля, каб ногі не спрэлі, скідваешся і на прастор, на шырокі прастор. Сябры, гэта быў тык-ток, праграма на Еўрарадыё, якой Алексей Сабрыкін. І Павел Свердлоў. Пазнаёмілі вас з тым, чым жыў на мінулым тыдні беларускі сегмент тык-тока. Неўзабаве пабачымся. Пакуль.